Клятва Марата, Мікола Чарняўскі. Чытае Фралоў Вадзім, 11 гадоў. Як напаў на нас вораг знянацку, ад крыві пабарвеў далягляд. За радзіму, за маці, за бацьку! Мужна помсціць пакляўся Марат. Я адпомшчу! Пачулі бярозкі. Я адпомшчу! Пачулі бары. І панеслі ад вёскі да вёскі гэту клятву Марата сябры. Да бяда ўсё ж сустрэла Марата. У засаду патрапіў Марат. Адбіваўся хлапчына заўзята. І раптоўна заціх аўтамат. Сонца промень крывавай палоскай у вачах мільгануў, пацямнеў. Затуліць не паспелі бярозкі, родны бор засланіць не паспеў. Абступілі чужынцы Марата, да сваіх не прабіцца ўжо. Не! Хоць патронаў няма, ёсць граната. Падыходзьце, бярыце мяне! І ўзняўся. На карнікаў рушыў гневам помсты. Граната ў руках. Не, ён клятвы сваёй не парушыў і застаўся жывым у вяках.